Кніга псальмаў, псальм 11. Кіраўніку хору, Давідаў. На Господа спадзяюся. Што ж кажаце вы душы маёй, перасяляйся на гару, нібы птушка. Бо вось грэшнікі нацягнулі лук, нарыхтавалі стрэлы свае на цаціве, каб у цемры страляць у справядлівых сэрцам. Калі разбураныя падмуркі, што зробяць справядлівы? Господ у святым храме сваім, Господ на небе пасад яго. Вочы яго звернуты на убогага, павекі яго выпрабоўваюць сыноў чалавечых. Господ выпрабоўвае справядлівага і бязбожніка, таго ж, хто любіць несправядлівасць, ненавідзіць душа яго. Дажджом праліе ён на грэшнікаў вуголле, агонь і серка і подых навальніц, доля келіха іх. Бо справядлівы Господ і любіць справядлівасць, правая убачыць аблічча яго.